У нядзелю 15 снежня ў касцёле Святой Тройцы ў Глубокім адкрылася фотавыстава «Хайцы віцебскія курапаты». На адкрыцці выставы выступілі і арганізатары Ян Дзяржаўцаў, ксёндз Вячеслаў Барок, які адмыслова прыехаў на эту падзею з Расонаў, грамадскі дырэктар народнага мемарыялу «Курапаты» Алесь Чахольскі, а таксама пробашч парафіі ў Глубокім ксёндз Мікалай Ціхановіч. І пазнанне праўды, яно абсалютна ўключае ў сабе пазнанне мінулага. Ось, правда, гэта мінулае, цяперашняе і будучае, а то ёсць праўда. У 20 стагоддзі шмат людзей пацярпела ад таталітарных рэжымаў, як нацыстка, так і камуністычна. І калі першыя судзілі на міжнародным трыбунале ў Нюрнбергу, то камуністычны рэжым усеагульнае асуджэння не атрымаў. Таму беларусам гэта яшчэ патрэбна зрабіць. Везде ўжо асуджаны камуністычны рэжым, і гісторыя паказвае, што гэта не ўсё было так гладка і прыгожа, як это мы сёння думаем. Вот. І мы павінны гэта даследаваць. Таму выстава «Хайцы», вось яна нам пакажа, на жаль, вось гэту частку балесную камуністычнага рэжыма, а людзі павінны абсалютна гэта ведаць. Эту думку выказаў у сваім выступе і ксёндз Вячеслаў Барок. Ён адзначыў, што яшчэ дагэтуль закрытыя архівы, а мы павінны ведаць імёны як ахвяраў, так і катаў. Ведаць не для таго, каб помсціць, а для таго, каб мы маглі папрасіць адзін у аднаго прабачэння і нарэшце дасягнуць нацыянальнага прымірэння. Вельмі важна пазнаць інфармацыю, пазнаць звесткі дзеля таго, каб пасля, не гэтыя звесткі, каб іх успрыняць, каб таксама зразумець. Святар таксама звярнуў увагу на тое, што ў хайцах ляжаць косці шматлікіх каталіцкіх святароў. Пра адзінства нацыі гаварыў і Алесь Чахольскі, які адмыслова прыехаў на эту падзею з Мінска. Ён коратка распавёў гісторыю сталінскага генацыду супраць беларусаў, перасцярог ад далейшых саюзаў з усходнім суседам, а таксама падкрэсліў той факт, што на пахаванні Кастуся Каліноўска ў Вільні, якое адбылося 22 лістапада гэтага года, ён адчуў адзінства беларускай нацыі. І я тады зразумеў, што жыла Беларусь і будзе жыць. Ян Дзяржаўцаў у сваім выступе распавёў гісторыю адкрыцця месца сталінскіх расстрэлаў пад Віцебскам. Хайцы атрымалі шырокую вядомасць 5 гадоў таму, і ў гэтым вялікая заслуга спадара Яна. Глыбокая стала трэцім месцам, дзе дэманструецца гэта выстава. Дагэтуль яна праходзіла ў Віцебску і Полацку. На Глыбоччыну савецкая ўлада прыйшла на 2 дзесяцігоддзі пазней, чым на ўсходзе Беларусі. На думку спадара Яна, гэта адчуваецца яшчэ і зараз. Там, наадварот, у гэтыя часы людзей знішчалі, забівалі. А тут люди жили и отчували себя людьми. І вось гэта яшчэ зараз бачна працягваецца. Падчас нядзельных богаслужэнняў у Глыбоцкім касцёле бывае каля 1000 вернікаў. Таму шмат людзей даведаліся пра гэту фотавыставу. Шмат моладзі. Это вельмі цешыць. Тое, што працягваецца пераемнасць пакаленняў. Фотавыстава прабудзе ў Глыбокім да канца года, а потым працягне сваё падарожжа па Беларусі.